Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі у Беларусі і за яе межамі. Прычым нават далёка за яе межамі падзеі мы сёння будзем абмяркоўваць. Яны былі, але тым не менш вельмі вось з гэтых далёкаў, з-за самых акіянскіх далячынь самой ЗША, са Злучаных Штатаў да нас таксама далучыўся адзін з удзельнікаў нашага сённяшняга стрыму. Таму сустракайце, найперш дальняга удзельніка мы прадставім. Гэта сябра борта Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы, экспертка па беларускай дыаспары, лідарка суполкі беларусаў Сан-Францыска Надзея Нортан. Ну і яшчэ яна, прывітанне, Надзея, і яшчэ яна была арганізатарка амерыканскага туру чалавека, які знаходіцца побач са мной у студыі, пісьменнік, аўтар і вядоўца YouTube канала Міністэрства сепультуры Александр Чарнуха. Дзень добры, міністр. Прывітанне, Зміцер, прывітанне, Надзея, прывітанне, шаноўныя сябры, сяброўкі. Ну што ж, не паспеў вось Александр вярнуцца з-за акіянскіх далячынь, як мы адразу яго выцягнулі да сябе ў студыю, каб вось пра гэта ўсё і пагаварыць. А ўжо акліматызацыя там часовая ці гадзіннікавая, як правільна сказаць, прайшла? Ну что ты кажаш, не паспеў, бачыш, паспеў, у студыі сяджу. Кліматызацыя прайшла, ўсё добра, ўжо працуем, новыя выпускі Міністэрства сепультуры выходзяць, вярнуліся з адпачынку, таму ўсё добра, ўсё вяртаецца на свае месцы. Наколькі я зразумеў, вось зараз свеженькі, умоўна кажучы, выпуск Міністэрства сепультуры выйшаў, нават не паспеў ты яшчэ даляцець да Варшавы з США, то есть з самалёта ставіў? Не, акурат даляцеў, 17-го я пралецеў у Варшаву, і 17-го выйшаў выпуск, таму ўсё чотенька. Але сапраўды ты заўважыў, выпуск быў зняты яшчэ да майго адлёта ў ЗША, я пра запас 2 выпускі зрабіў, таму што ведаў, што не паспею вярнуцца, і гэта ўжо працавалі над імі, раблілі такі невялікі рэбрэндынг, пакуль я быў у ЗША. Але давайте про тур ЗША і вось да Надзеі, як да чалавека, які арганізатар туру і у дадзеным выпадку Александра, і ўвогуле шмат якіх музыкаў, творцаў, ввогуле розных імпрэзаў і тураў у ЗША быў. Надзея, не было, я не ведаю, там перасцярогаў, там ці, скажем так, жаданне такога, што ой, трэба ўжо выходзіць з этой беларускай павестачкі, так ужо ўсё гэта надакучыла, якія туры, якія тут що гэта, каму гэта трэба. Вот былі такія сумневы, ваганні? Не, есть такое, конечно, потому что, часами, скажем так, может быть, не все удается, як хочется, и, конечно, часами стамляешься и думаешь, кому гэта трэба, и гэтак далей, але потым, дзякуй Богу, нешта такое, напэўна, у мяне ўнутры ёсць, и плюс, конечно, я як бы каардынавала гэты тур, але ж, конечно, без іншых сяброў Асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, ён бы не атрымаўся. Поэтому тут трэба зазначыць, што ўсё ж такі галоўным арганізатарам і спонсарам гэтага тура была Асацыяцыя беларусаў у Амерыцы. Всем прывітанне, сябры, і арганізатары у суполках на месцах. Вось. Мне здаецца, што у нас, мы вельмі добра падтрымліваем адзін ад аднаго, і, канешне, калі ўжо адбываецца сама сустрэча, ты бачыш, наколькі ўсё ж такі гэта трэба людзям, нават калі прыходзіць, скажем так, не так шмат, як хацелася, хаця гэта не быў выпадак з Александром, то бок у Александра якраз такі было на нашыя больш, чым хацелася нават. Так, вось, даволі добрае наведванне, калі мы лічым агулам. Вось, так што так, часамі не хочацца рабіць, але ўсё ж такі рабіць трэба і робім. Але, Надзея, удакладненне, я ведаю з інсайдерскіх крыніц, што увогуле размовы пра тур Александра ў ЗША пачаліся, можа быць, нават год ці больш таму. І што стала такім трыгерам, калі вось прыйшлі да высновы? Ўсё, цягнуць далі нема проста ніякага ні сэнсу, нічога, вот што трэба рабіць цяпер і зараз. Я думаю, што тут будзе дарэчы сказаць, што, скажем, гэта ты сасватаў-то
вось на Не, ну гэты я самы то пункт просто якраз подсказаў такі. звярнуць увагу, а ўсё астатняе Ну, как бы, што? ведаеш, ну але з гэтага ўсё пачалося, вось, потому что з Александром я не была знаёма асабіста, толькі бачыла ягоную творчасць у публічнай прасторы. Вось, поэтому я вельмі ўдзячна тебе, што ты нас пазнаёміў. Ну, напэўна, вырашэнне было, па-першае, мне вельмі падабаецца, што робіць Александр, вось, і калі я прыйшла з гэтай прапановай у АБА, то вельмі станоўча ўсе адгукнуліся, сказалі, што так, давайте абавязкова зоймемся, гэта зробім, каб Александр прыехаў. Поэтому ну просто год мы рыхтавалі, ну не год, менш мы рыхтавалі, але там ну просто розныя акалічнасці, заўжды ну даволі складана вылічыць час, калі найлепш і гэтак далей. Поэтому ну як бы атрымалася, мне здаецца, вельмі добра, і час таксама удала мы ўсё ж такі трапілі ў яго. Вось. Так што ну ты натхніў у пэўнай ступені, так, да. Ну, гэта зразумела, але прызнайся шчыра, вы да сябе чакалі наперш ўсё ж такі міністра сепультуры ці пісьменніка Чарнуху? Абодвух. У абодвух іпостасях, гэта праўда. Гэта насамрэч, ну для мяне гэта была адна з такіх ключавых тэм, потому что ну як ну добра, вядома, што публіка звычайна ну, на пісьменнікаў ходзіць мала, то бок гэта ўсё ж такі больш адукаваныя людзі, якія чытаюць кнігі і гэтак далей. Вось, гэта не музыкі, і гэта праўда не толькі пра беларусаў, неважна якой нацыянальнасці насамрэч. Нават калі гэта супер-пупер там нобелеўскі лаўрэат, гэта таксама не азначае, што прыйдзе шмат. А у Александра якраз вот это цудоўнае спалучэнне ўсё ж такі такіх двух кірункаў, што яго і чытаюць, то значыць гэта ну адна аўдыторыя, і глядзяць уже менавіта як знаўца беларускай музыкі. Вось ягоны класны выдатны канал міністэрства сепультуры, і ўжо ну пазней пра гэта паговорым, гэта спрацавала, вось такое спалучэнне зацікаўленасці да Александра ягонай творчасці. Александр, давай да цябе зараз. Я калі рыхтаваўся, ўсё ж таки не было такого, что я вось хочу прадставіць сваю кнігі, там вот мяне пазіцыянуюць як ўсё ж таки там вядоўца YouTube канала, можа гэта зусім не тое, ведаеш, як у Маляваныча, які заўсёды кажа, что да мяне як прыліпла гэта Маляваныч, і ён актору Ждановичу перашкаджае жыць часам. Вот у цябе не было такого, вот, ці як ты ехаў, у якасці каго і якія мэты перад сабой ставіў? У мяне было две паўнавартасныя часткі майго выступу. Адна менавіта пра музыку, расповед пра людзей, якія шмат чаго дасягнулі ў беларускай музыцы, ну, у сусветным кантэксце. А другая частка была пра кнігу, і я не скажу, што мне неяк гэта перашкаджае жыць пісьменніцтва ці наадварот блогерства. Яно ўсё добра спалучаецца, і гэта было дзве асобныя часткі, і людзям было цікава і тое, і іншае. Прынамсі ніхто не сыходзіў з маіх выступаў пасля музычнай часткі, сказалі ўсё, да пабачэння. Мы ўжо паслухалі тое, што хацелі, а далей нам уже не цікава. А музычная частка была першай? Першая была музычная частка, пасля мы ўжо пераходзілі, я чытаў адно з апавяданняў з кнігі, і мы пра яго размаўлялі. То бок гэтыя размовы працягваліся, бывала, што і 3 гадзіны, бывала і 4 гадзіны. Напрыклад, у Мінеаполісе там было мінус 30, мне падаецца, на вуліцы, таму людзі настолькі не хацелі разыходзіцца, што заставаліся ажно пакуль іх ужо там не выгналі з памяшкання. Таму я не скажу, што мне гэта нейкім чынам перашкаджае мае амбіцыі на месцы. Вось, і няма такога, што ну вось я хочу быць пісьменнікам менавіта. Наколькі я ведаю, першы раз быў у ЗША, ці не было пэўных, ну я не скажу страху, но перасцярогаў, ваганняў, прычым адразу не тое, што ну вот я поеду, там 1-2 імпрэзы, разведаем, як там это ўсё праходзіць, а адразу колькі? 8 гарадоў. 8
можна сказаць 9 нават. Ды не было, я чалавек, які шмат вандруе па свеце, быў у розных краінах, і ў Бразіліі, і ў Кыргызстане, гэта самыя далёкія кропкі, куды я да гэтага даязджаў. Вось, таму... Ну, ўсё ж таки, пагадзіся, там ты быў у крыху іншай іпастасі. Ты быў, калі браць Кыргызстан, я памятаю гэтую гісторыю, ты быў як музычны журналіст, на фестывалі ездзіў, а тут ты едзеш як спікер. То есть ты сам, ты едешь, умовно кажучи, ты едешь как это самое, удзельнік выступоўца фестываля вялікага. Так у меня до гэтага былі еўрапейскія прэзентацыі кнігі, я шмат ездзіў як спікер у розныя краіны, у розныя гарады, таму у мяне не было ніякай там перасцярогі, што ну вось як это я буду публічна нешта зараз распавядаць. Для мяне гэта зразумелая таксама частка маёй публічнай дзейнасці, і тут няма нічога страшнага, я да гэтага звыклы чалавек. Ну, як это я буду выступаць і перад людзьмі, зразумела, што тут Александру баяцца няма чаго, досвед ёсць, і як журналіст і як ўсё ж таки прэзентаваў не адзін раз, як правильно сказаў, у Еўропе свае кнігі, але Надзея, а не было перасцярогі, што ай, вот все ж таки люди не прыйдуць, а вот будзе нешта, вот можа обломы там, будзе сорамна і перад людзьмі, і перад Александром, і перад самим собой. Не, ну, конечно, я думаю, что любы арганізатар, хто калісьці нешта арганізоўваў, мае такія перасцярогі. Ну, гэта вельмі натуральная з'ява, заўжды ёсць хваляванне, ці прыйдуць людзі, гэтак далей. Поэтому, конечно, усе гэтыя там фейсбучныя івенты або там, ну, рознае, там, дзе можна адсочваць зацікаўленасць людзей, калі ты ствараеш. Ну, в прынцыпе, яно бачна ўжо там прыкладна за тыдзень да івента, што, ну, як бы ён ужо адбудзецца, людзі прыйдуць. Перасцярогі ёсць, ну, але ж калі, ну, як бы все роўно, ну, як, калі толькі сядзець і думаць, што ой, там не прыйдуць, не атрымаецца, ну, тады нічога рабіць не будзеш. Поэтому, як бы, я заўжды лічу, што наша, ну, задача арганізатараў у першую чаргу зрабіць, даць прастору людзям, магчымасць пазнаёміцца, ну, у дадзеным выпадку з беларускай літаратурай, з беларускай музыкай, чаго вельмі мала ў Злучаных Штатах. І вось, ну, фактычна, як бы ты адкрыў гэтую старонку беларусаў ЗША, вось, сваім турам, ну, потому что до гэтага пісьменнікі так шырака не прыязджалі з кнігамі, вось, ну, і Александр гэта ўжо зараз другі такі тур, вось, менавіта, які звязаны, ну, з кніжнай, ну, з кнігамі, вось, поэтому я вельмі спадзяюся, што, дзякуючы вот менавіта вам двум, зараз гэты фармат становіцца больш зразумелым беларусам, прынамсі, вот ты людзі, хто ўжо прыйшоў, то бок яны ўжо не будуць задаваць пытанні, як это даволі было. Ну, а што там будзе? Што там мы будзем как-то кніжку, што-то вот, што-то там. Што яны нам там цікавага пакажуць гэтыя вот... Ну, што там мы не бачылі? Ну, там вот это вот, да. Вось. Але бачна, ну, я вот прысутнічала на на 3 сустрэчах, насамрэч. У нас 2 ладзілася ў Сан-Франциско ў розных фарматах, і потым я таксама з Александром паехала ў Лос-Анджелес. Ну, гэта бачна, што людзям цікава. Людзі, як правильно сказал Саша, што яны не сыходзяць, яны наадварот. І самае класнае, я лічу, што калі ўжо як бы такая афіцыйная частка скончана, там і пачынаецца самая цікавая размова насамрэч. І людзі не сходяць. У LA, здаецца, в 11 мы вечара разышліся. І то, потому што ўжо там трэба было зварачвацца, так да яшчэ гаварылі. Вось, поэтому... Трэба ладзіць, трэба ствараць, ну, а беларусам ЗША ў дадзеным выпадку, ну, конечно, вельмі хацелася, каб прыходзілі, падтрымлівалі. Вось. Нават калі лічыце, што, можа быць, гэта не цікава, заўжды нешта цікавае для сябе знойдзеце на гэтых сустрэчах. Дарэчы, а ты да таго, вот як Александр прыехаў і ўжо сваю прэзентаваў яго новую кнігу, там чытала хоць што-небудзь з яе? Ну, я одно апавяданне пра руку прачытала, да. Не, мне просто, ведаеш, цікава, які момант, і гэта пытанне зараз да абодвух вас будзе. Я ж так разумею, што людзі пераважнай большасці не чыталі, не паспелі пачытаць кнігу, і вось ты чытаеш урыўкі, апавяданні. Якая рэакцыя была?
давай, Надзея, давай з цябе пачнем. Вот якая твоя рэакцыя была, калі ты першыню, ну, скажем, пачытала сама вот гэтае одно апавяданне, а потым слухала на прэзентацыі? Ну, напэўна, самая, ну, рука, меня просто такое, ну, то бок, ну, я не поняла. Вот такое у меня было такое, что такое. Але калі я уже потом з Александром размаўляла, апынулася, что дзеля того, чтобы поняла, то трэба было прочитать свиней, тогда бы поняла. Вось. Тут мы так и сошліся, что свиней я таксама не прочитала. Вось. Але, напэўна, самое моцнае ўражанне, вось, бо я чула, дядя и тетя сидели в тени с деревьев, вось, и потым Александр лакрымозу. Вось гэта было самае моцнае ўражанне. То бок вот у меня было ўражанне, што я сижу і меня просто хлістаюць по щоках. Вось. Ну, і маецца на ўвазе не столькі фізічна, а колькі, ну, хутчэй метафарычна ад таго, што прачніся ад сна, або прачніцеся і паглядзіце на нашу беларускую рэчаіснасць. Там вот кожнае перагортванне старонкі, это вот просто такое вот, ну, просто сапраўды ты прачынаешься ад сна і бачыш, ну, просто паглынаешься так, часамі, ну, даволі жорстка, неўтульна, вельмі непрыемна, і камок у горла падкотвае, і, ну, складана гэта чуць, але ёсць адчуванне, што гэта трэба пражыць. То бок, вот, трэба пражыць, прайсці, усведаміць, ну, вот, хто мы такія, як мы себе паводзім у дачыненні да сябе і да іншых. Поэтому з таго, што я бачыла па людзях і тое, што казалі, ну, мне здаецца, гэта адна з найлепшых рэакцый на чытанне твора. Гэта, ну, такія знакі запытання, што гэта было, як гэта, ну, загрузіў, вось я чула, это ж как-то, это же, ой, гэта ж трэба неяк перажыць, гэта ж, блин, а я ж і не думаў, вось, і мне здаецца, што вот мэта Александра, калі мы размаўлялі першы раз перад турам, ну, якраз таки вот пражыць, прагаварыць гэтыя складаныя моманты нашыя, яна атрымалася. Гэта было бачна па рэакцыі людзей. Александра, а ты вот, я ж ведаю, что, ну, и по сабе таксама, что назіраеш за рэакцыяй людзей у зале. Вот что ты бачыў, якія твае ўражанні ад таго, як людзі рэагавалі? Спачатку цішыня. Ну, вось, сапраўды, там паўхвіліна, просто цішыня пасля прачытання. Гэта, ну, я часцей за ўсё чытаў «Дядя і тётя сидели в тени деревьев». Вось, пасля пачыналіся нейкія першыя рэакцыі яны былі сапраўды такія, калі ты яшчэ не можаш артыкуляваць дакладна, што зараз адбылося, але ў цябе ўжо ёсць нейкія пэўныя эмоцыі. І пасля мы разам спрабавалі сфармуляваць гэтыя эмоцыі шляхам нейкай дыскусіі, размаўлялі пра тое, што яны пачулі. Больш за ўсё твор уразіў тых людзей, якія прыходзілі з дзецьмі, ці ў каго ёсць маленькія дзеці, таму што яны успрымалі ўсё праз сябе, тое, што там напісана. Давай просто коротко, можа быць, вот гэтае менавіта пра дзядзю і цёцю, гэта апавяданне, пра што яно? Я-то чытаў, я ведаю. Пра мову, пра беларускую мову. Дакладней, пра тое, як у нас яе адбіралі. Як мы яе аддавалі. Ну вот, да. Я не люблю вот так казаць, таму што мне потым выставляюць прэтэнзіі з гэтай нагоды. Это ён сказаў. Пішыце гадасці ўсе мне. Ну і я быў на прэзентацыі, першай прэзентацыі, якую ладзіў Александр гэтай сваёй новай кнігі «Гвалт» у Варшаве, і пытанні, якія задавалі вось амерыканскія беларусы і вот беларусы тут у Варшаве, яны розняцца? Яны розняцца просто таму, што розныя апавяданні былі. І пра розныя тэмы мы размаўлялі. Так, ну, пытанні былі прыкладна... Так, добра, лакрымозу ты чытаў і тут, і там. Не. Я на першай прэзентацыі чытаў «Глобстера». Лакрымоза гэта пра іншае. Таму я скажу, што пытанні былі розныя, яны тэматычна, магчыма, недзе сыходзяцца, таму што, ну, шмат разважалі проста пра беларускае пытанне, пра беларускую мову.
на сустрэчу ў Філадельфіі дзяўчына прызналася, што вось у яе сяброўка жыве зараз у Беларусі і сын зараз пайшоў яе ў беларускамоўную школу, беларускую школу, і яна вельмі перажывае, што ну вось як это ён будзе па-беларуску вучыцца, мозг сабе зламае і хай лепш на нармальнай размаўляе. Таму ўсё, што адбываецца ў апавяданні дзядзя і цёця, яно цалкам вось пераліваецца ў нашу рэальнасць, у нашае рэальнае жыццё, і тут ужо фікшн перастае быць фікшнам. Надзея, наколькі беларусам ЗША нейкая вот эта вот беларуская, умоўна кажучы, повестка, вот эта беларуская тэматыка до гэтага часу, ось, в прынцыпе, мы ж с тобой колькі разоў гаварылі, что вот это вот абуджэнне ў 20-м годзе адбылося, прайшло столькі часу, ніякіх таких зрухаў у лепшай части, там, скажем, у развіццё гэтых вот зрухаў не адбылося, толькі наадварот, і як зараз пачуваюцца себе беларускасць у беларусах ЗША? Ну, напэўна, у першую чаргу скажу там, дзе была я. Вось. Ну, па-першае, хочу сказаць вялікі дзякуй беларусам Сан-Францыска, Бэй-эры, Сакрамента, што яны так падтрымалі. У нас было просто поспех нечаканы. 40 чалавек прыйшло на одну сустрэчу з Александром і яшчэ чалавек 20 на другую. Поэтому вялікі дзякуй. Ну, гэта ўжо сведчыць пра зацікаўленасць. І Лос-Анджелес. У Лос-Анджелесе, ну, так складаецца, што не заўжды ёсць магчымасць да іх даехаць, і да мяне асабіста потым падыходзілі і пісалі у прыват. Вялікі дзякуй, што прывезла нам чарнуху. Менавіта так і казалі, што вельмі не хапае гэтага, вельмі не хапае размоў вось про Беларусь, про кнігі, про музыку. Про музыку Александр, думаю, больш скажа, але я прямо адчувала, што нават не столькі нюансы там цікавяць, а просто як хто дзе, да, чым займаецца памідораў сёння, да, а там ці ёсць магчымасць, напрыклад, звязацца з тым і, можа быць, зарганізаваць тур, то бок людзі мала зараз ведаюць, што здарылася пасля 20-го года з іх любімымі музыкамі, некаторыя сочаць, некаторыя зніклі, гэтак далей. Было бачна, што гэта павестка цікава. І мне здаецца, зараз адбылася такая... Ёсць людзі, якія не цікавяцца, яны не прыходзяць, але ўжо за гэтыя гады склалася пэўная аўдыторыя сталая, то бок, якая патрабуе гэтага. Вось. І вот гэты тур, ну, які арганізаваць, скажем так, было даволі складана, вось, і ну, як бы у шмат гарадах былі перасцярогі, што не прыйдуць людзі, гэта пісьменнікі, гэта кнігі, гэтак далей. Вось. Але ўсё ж такі арганізаваўшы, і як ён прайшоў, я бачу, што людзям трэба. Ну, ёсць патрэба гаварыць пра Беларусь, пра сваё, пра беларускае, і што я адзначыла, вось як і ў нас Сан-Францыска, можа Александр скажа, як у іншых гарадах, і у Лос-Анджелесе большая частка гаварыла па-беларуску і задавала пытанні па-беларуску. Я б сказала, 90% аўдыторыі. Гэта таксама якасная змена. Гэтага раней не было. Звычайна прывітанне, моя беларуская мова не вельмі добрая, і пераходжу на агульна зразумелую. Вось. Але гэтым разам гэтага не было, поэтому, ну, можа, я бачу тое, што мне хочацца бачыць, але ну, было цікава, і мне здаецца, вот это вельмі добрая, удалая такая форма змяшэння нейкіх розных кірункаў. Ну, у Александра гэта натуральна, бо ён сам сабе змешвае. Вось, калі з розных бакоў мы глядзім на гэта, і людзям хочацца ведаць больш, хочацца, я б сказала, самае галоўнае слово гаварыць вот пра сваё, пра беларускае. Вот сапраўды ты вот добра подлавіла гэты момант, потому что я вот акурат таки, пакуль Александр ездзіў по ЗША, я тут троху праездзіў по рэгіёнах еўрапейскіх, і ў Браціславе мне людзі сказалі, что мы прыйшлі просто послухаць і як гучыць беларуская мова і пагаварыць троху по-беларуску. То есть ім нават, можа быть, неважно было, пра што мы будзем гаварыць, галоўнае, что по-беларуску это будзем рабіць. А як было ў іншых гарадах, дзе вот не было надзеі, і ўсё ж такі наколькі вот гэты фактор, цікавасць да беларускіх выканаўцаў, ён сапраўды быў такі вельмі адметны?
Ну, я хочу сказаць, што пасля таго, як людзі слухалі апавяданне дзядзі і цёця, у іх уже не было шансаў размаўляць па-руску. Усе пераходзілі на беларускую мову, якая б яна не была. І гэта вельмі круто, таму што я заўсёды на ўсіх сустрэчах кажу, размаўляйце па-беларуску, нават калі не атрымліваецца беларуская мова. Працяглы час была музейным экспанатам, і яе ставілі на палічку і казалі толькі пра ўзнёслыя нейкія рэчы, можна казаць па-беларуску, а так не чапай, і калі не размаўляеш неправільна, дык лепш увогуле не спрабуй нават і лупі там, як там цябе вучылі па-руску і ўсё. А я лічу, што трэба размаўляць, як размаўляецца, з нечага трэба пачынаць, а далей пойдзе. Што тычыцца беларускіх артыстаў, беларускіх музыкантаў, то сапраўды у людзей шмат інтарэсу было, людзі сапраўды з зацікаўленасцю слухалі нейкія гісторыі пра там беларускіх намінантаў на Грэмі, пра людзей, якія сапраўды там зараз у топах у сусветнай музыцы, гэта беларусы, пра нейкія нечаканыя факты, пра тое, з чаго ўсё пачыналася. Гэта сапраўды цікава, і гэта нагода ганарыцца сабой, нагода ганарыцца сваімі беларусамі, беларускамі. Я заўсёды кажу і казаў на кожнай сустрэч, што калі мы будзем падтрымліваць адзін аднаго і проста ганарыцца тым, што ў нас ёсць, то аднойчы мы проста будзем з гонарам вось так казаць і замежнікам. А вы ведаеце, што я з Беларусі? Такі, ого, у вас у Беларусі вось гэты есть. І мне падаецца, што гэта таксама частка нашай адметнасці, частка нашай ідэнтычнасці, вось што тычыцца нацыянальнай ідэі. Слухай, а ўсё ж таки, калі ўзяць вот увесь тур, ну ты ж там асэнсоўваў яго там пасля ўжо, там ужо ляцелі з жонкай, такія давай прыгадаем, што там было у нас самага адметнага. Вот что самое такое что тебе найбольш уразіла, что вот, я не ведаю, там прымусіла сказать вау. С одного боку, а с другого боку ўжо падумаў, сказаў, нифига себе, не дай бог вот гэта яшчэ раз убачыць. Ну, я, напэўна, не буду арыгінальным, калі скажу, што галоўнае ўражанне ад ЗША гэта людзі, беларусы ЗША, таму што гэта сапраўды ў кожным горадзе былі адметныя людзі, гэта былі вельмі утульныя нейкія размовы, эмоцыі, і ну, шмат з кім мы пасябравалі сапраўды пасля таго, як вось сустрэліся ў горадзе, мы упершыню адзін аднаго бачылі, і у нас склаліся вельмі добрыя адносіны, якія можна нават назваць сяброўскімі. Таму гэта галоўнае ўражанне. Я думаю, што моя жонка Тася, яна таксама за мной пагадзіцца, таму што гэта сапраўды было вау. Такога, каб я сказаў, што мне ніколі сюды, не, такога не ніколі сюды, а ну, гэта мне не падабаецца, і гэтак вось я не хачу, не, такога не было. Я чалавек, які заўсёды вельмі адкрыта да нейкіх новых адкрыццяў ставіцца, і мяне складана нечым здзівіць і ў адмоўным, і ў пазітыўным сэнсах, таму ўсё было так, ну вось ты як рэжым даследчыка ўключыў і пайшоў. Ну окей, ты вось пра гэта ведаеш, што ну вось тут трэба асцярожней быць, напрыклад. Вось тут табе не вельмі там падабаецца, напрыклад, нейкія там нюансы з ежай, напрыклад, яна незвыклая для цябе, так? Нешта яшчэ, нейкія адлегласці і адсутнасць, вось, ну, вялікія адлегласці, адсутнасць там пешаходных нейкіх там маршрутаў. Але гэта ўсё працоўныя рэчы, гэта адметнасць краіны, я не скажу, што гэта, ну, вось са знакам мінус прайшло. Скажи мне, ну вот все ж таки у ЗША, можно сказать, с официальным визитом приехал целый министр сепультуры, и он доехал, ну вот до гэтага регионального городка Лос-Анджелес. Ну, здаецца, ладзіць афіцыйны прыём. Ці было так, что открываются двери и так бочком, тишком, так вот, извините, мы молчат дома, мы пришли к вам к визит вам нанести. Я, конечно, ценю твой гумар. Хлопцы ў гэты момант былі ў туры. Мы з імі перасякліся аднойчы ў Флорыдзе, былі на іх канцэрце. На жаль, у нас не так шмат было часу, каб паразмаўляць. Вось, я быў вельмі ўражаны тым, што гэта сапраўды вельмі магутныя солдаты, таму што ў клуб там на
2000 прыходзіць 2500, і ты адчуваеш, вось як цябе з усіх бакоў ціснуць людзі. Гэта не там дыяспара, не толькі дыяспара, гэта сапраўды амерыканцы, якія ходзяць на канцэрт беларускага гурта. У Лос-Анджелесе мы ўжо былі у гасцях у іх менеджера, у Дзімы Хламова. Мы з ім даўно вельмі знаёмыя, у нас вельмі цёплыя стасункі з ім. Паразмаўлялі пра ўсё, пра што хацелі паразмаўляць. Таму я, калі адказаў на твоё пытанне, то вось адказ на твоё пытанне. Ну так, дарэчы, там вот апроч «Молчат дома», хто-нибудь у ЗША з беларускіх на дадзены момант ёсць? Канешне, там зараз працуе, наколькі я ведаю, адзін намінант на Грэмі беларускі, Антон Мацулевіч, бубнач гурта IQ48. Там жа зараз часткова жыве Мікалай Скробат, гэта другі беларускі намінант на Грэмі, які жыве ў Сан-Франциско, але калі мы прыязджалі, ён быў у Інданезіі і выбачаўся, што не можа прыйсці. Там я хацеў, каб проста ён распавёў пра свой досвед, але ён быў далёка у гэты час. У Сан-Франциско жыве былы удзельнік гурта Гоголь Бардела, беларус таксама, Паша Неўмержыцкі, ён зараз айцішнік, працуе ў Apple. Вось, таму шмат хто з беларускіх артыстаў, шмат хто з беларускіх там зорак, пра якіх мы ведаем ці не ведаем, зараз знаходзяцца ў ЗША. Ну, вось бачыце, зато сапраўды прабачэнні прынёс чалавек, сказаў, што я в Інданезіі, зараз, выбачай, міністр, не магу. Саша Бусел піша, і тут чарнуху паказваюць, толькі незразумела, а дзе яшчэ паказваюць чарнуху? Я сёння з раніцы быў у абычным утре у эфіры, таму так, сапраўды, сёння ўжо другі эфір. Ага, вот так вот. Ну, ладно. Надзея, што для цябе ўсё ж таки самае ўражваючае было ад гэтага тура? Ну, напэўна, сустрэча в Лос-Анджелесе ўсё ж таки, так што всем беларусам Лос-Анджелеса, Сан-Дыега, вітанкі, Паша, Лёша. Ну, па-першае, я даўно не была і даўно не была на івентах у Лос-Анджелесе, і гэта была таксама адна з такіх мэтаў туды паехаць, пабачыцца з людзьмі, пазнаёміцца. Вось, і просто яшчэ так выдатна атрымалася, бо адносна недалёка па нашых каліфарнійскіх мерках ад Лос-Анджелеса знаходзіцца Сан-Дыега. Вось, і сябры Сан-Дыега, у тым ліку і з Амба, яны абяцаліся прыехаць і прыехалі аж на цэлай дэлегацыі, то бок цэлая машына, там 5 чалавек. Ну, гэта высела, гэта ехаць 2 гадзіны ў адзін бок, потым у іншы бок, і атрымалася, што, я з Сан-Франциско, мы з Сашам прыехалі, гэтая Сан-Дыега, і потым напрыканцы яшчэ так все склалася, скажем так, з неафіцыйным візітам прыехала Елена Жываглот. Вот, і ўсё гэта разам варшаўскія беларусы, сан-дыегаўскія, сан-францысканскія, Лос-Анджелес. І, вы ведаеце, кожны раз, калі адбываюцца такія сустрэчы беларусаў з розных гарадоў, штатаў, гэта такое нейкае просто pure happiness, pure Belarusian happiness, то бок сапраўднае нейкае беларускае шчасце, просто бачыцца, знаёміцца, там абдымацца, і вельмі такі сапраўды гэта нейкае касмічнае беларускае пачуццё. Поэтому, напэўна, да, гэта самае такое крутое было асабіста для мяне, потому что я таксама ў нейкай ступені была гостем, вось, і могла расслабіцца і не хвалявацца там за всякие арганізацыйныя пытанні, бо на месцы, конечно, як арганізатар там хвалююся, щоб усім было добра, усім месца хапіла, там то да сё. Вось, поэтому гэта выдатна, і хочу яшчэ таксама прыгадаць здзіўленне той же самой Лены Жываглот, бок яна ўжо прыехала там на самы канец, але яна такая кажа: Надзя, а гэта што яны стаяць, людзі стаяць у чарзе, яны што там стаяць, чаму ў чарзе? Я кажу, яны ўсе падышлі, набылі кніжкі Александра, зараз в чарзе стаяць аўтограф атрымаць. Я кажу, вау. Перафразуючы, можна сказаць класіку, можна сказаць: мы стаялі ў чарзе па гвалт. Так, ось. А я для сябе было такое, што, а як інакш можа быць? То бок я гэта бачыла ў Сан-Франциско двойчы, вось, і тут у Лос-Анджелесе, так што,
Ну, гэта працуе, людзям цікава і кніжку набыць, і аўтограф атрымаць, і здымачак, ну і проста пагутарыць. Ну і Саша з Таісіяй, яны, конечно, ну, вельмі прыемныя людзі, з імі вельмі проста, ідуць на кантакт з людзьмі, адказваюць на пытанні, там, карацей, розныя далейшыя праекты, поэтому гэта я не просто так кажу, так што людзі там з розных кантынентаў, беларусы, задумайцеся, может быть, і вам захочацца там якую Аўстралію ці яшчэ куды запрасіць. Вось. Вельмі прыемна працаваць з Александром, вельмі прафесійна і адказна. Вось. Я мела досвед з рознымі, вось, Александр, гэта сапраўды проста і прыемна працаваць з ім. Вось. Ну, гэта, напэўна, мае уражанне. Ну, чаму? Маё таксама, вот зорка, міністр, а вот як просто чалавек сядзіць, ідзе на контакт, нават адказвае на подколкі і на нейкія жарты. Дарэчы, што хацеў сказаць? Что хотел сказать? Я? Ну. Я хотел сказать, что з Надзеяй таксама было вельмі круто працаваць, тому что ўсё было вельмі чётка, ўсё вельмі прафесійна арганізаванае, і ведаеце, мы размаўлялі з Маляванычам, і ён кажа, што ну вось я прыехаў, а мяне як вось папялушку сустракалі там, адвозілі туды. Ну, было тое ж самае адчуванне, што вось у кожным горадзе вельмі так цёпла, па-сяброўску сустракаюць, ўсё вельмі класна арганізавана, і дзякуй сапраўды Аба за вось тое, што так усё было зроблена прафесійна. Надзея, і табе персанальна дзякуй таксама. Ну, давайте тады на завяршэнне пытанне адно, але з рознай канатацыяй да аднаго і да другога. Планы, якія вот все ж таки на будучыню? Вот же поездка, можа быць, гэты тур даў нейкі штуршок новай кнізе, новым апавяданнем для працягу гэтай кнігі, якую прэзентаваў, да гвалта, да перадач Міністэрства сепультуры, ці чаго, вот што, чым адрозніваецца Чарнуха да амерыканскага свайго жыцця і пасля амерыканскага? Толькі тым, што цяпер у Чарнухі навалілася шмат працы, і яе трэба рабіць, таму ў мяне планаў пакуль няма, акрамя таго, што вось сепультура вярнулася ў штотыднёвы фармат, і трэба шчыльна займацца праектам. Гэтым планую пакуль што займацца у штотыднёвым фармаце, яны будзе да канца лета, таму я думаю, што максімум, на які мяне зараз хопіць, гэта еўрапейскія прэзентацыі. Я ўжо там абмяркоўваю польскія гарады, і дакладна будуць еўрапейскія прэзентацыі, публічна пра іх раскажу крыху пазней. Пакуль вось нейкіх такіх планаў на будучыню я пакуль не сфармуляваў, таму што трэба яшчэ сесці і ўсё сістэматызаваць у галаве. Ну, планы на будучае можа быць і так, а можа быць нейкія ідэі з'явіліся ў галаве, там, ну, на такую ўжо, на далёкую будучыню, што вот трэба было б, вот, можа быць, гэтую тэмку крутануць. Пра гэта пакуль размаўляць не магу. Добра, ну, а дарэчы, што датычна еўрапейскага тура, то да мяне ўжо даходзілі чуткі, што складаецца графік, так што сачыце, хутка штосьці будзе цікавага абвешчана. Надзея, а вашыя планы? Што там вашая дыаспара, уся амерыканская, кажа? Вы якія жаданні, якія там, можа быць, памкненні, што ў планах? Ну, за ўсю дыаспору я не скажу. Вось. Што тычыцца Аба, ёсць розныя, скажем так, напрацоўкі і пляны. Дакладна пакуль не магу сказаць, потому что штосьці яшчэ ў распрацоўцы, штосьці рыхтуецца, пра штосьці марыцца. Вось. Але, канешне, каб усё гэта здзейсніць, нам вельмі патрэбна падтрымка. Поэтому я, скарыстаючыся магчымасцю Еўрарады, эфірам, заклікаю заходзіць на сацыяльныя сеткі Аба, дзе вы можете пабачыць пра падзеі, беларускія падзеі, якія адбываюцца ў Злучаных Штатах, не толькі тое, што ладзіць Аба, але разнастайныя іншыя арганізацыі. Вось. Зараз, конечно, гэта дзень волі ў першую чаргу, усім гэтым заняты, поэтому, калі ласка, далучайцеся, калі вам бяспечна ў вашых гарадах, штатах да святкавання.
Таксама будзем вельмі ўдзячныя за данаты на Аба, потому что чым больш мы будзем атрымліваць фінансаў, то тым больш мы зможам запрашаць такіх цікавых людзей, як Зміцер Лукашук, як Александр Чарнуха і шмат іншых, у тым ліку і музыкантаў, гэтак далей, потому что, конечно, нам патрэбна на гэта падтрымка, поэтому на Аба можна заўжды паглядзець і заданаціць. Вось. Ну і магчыма, хтосьці захоча стаць, напрыклад, спонсорам, бо такія выпадкі былі прыезду некаторых цікавых людзей, то калі вы жадаеце супрацоўнічаць з намі, які ўжо як бы абкаталі пэўную схему, разумеюць, як это можа працаваць, то мы заўжды адкрытыя. Вось. Але магу толькі сказаць, што 25 год чакае, будуць сюрпрызы, будуць такія цікавосткі, калі ласка, сачыце за нашымі навінамі. Вось. І яшчэ раз хочу сказаць вялікі дзякуй кожнаму арганізатару у кожным горадзе з гэтых 8, хто далучыўся, хто прыняў Александра, паклапаціўся, фінансава гэтую частку забяспечыў. Гэта сапраўды просто нейкі цуд, і я вельмі рада, што вось у нас у кожным горадзе з гэтых 8 ёсць такія людзі, якія згодныя падтрымліваць беларускую культуру, развіваць беларускую ідэнтычнасць у Злучаных Штатах, каб яна не гублялася. Дзякуй вялікі. А я падтрымаю гэтыя словы надзеі про тое, што вось трэба ўсё ж таки пашыраць і запрашаць такіх цікавых людзей, як Лукашук і Чарнуха. Хаця павінен адзначыць, што вось такія цікавыя людзі, як Лукашук і Чарнуха, могуць быць толькі Лукашук і Чарнуха. Таму запрашайце, яны прыедуць. Так, Александр, кнігі яшчэ засталіся хоць? Дуэт. Ну, а чаму не? Зараз так склалася, што я вось быў у Цюрыхе і Мюнхене з Дзянісавым дуэтам, потым паеду, атрымалася так з Пітам дуэтам, а потым у самым канцы майго тура будзе дуэт з Лявонам Артуровичам. Так што чаго... Дарэчы, по дуэтах мы яшчэ не рабілі, у нас не было дуэтаў. Вось, так што вот у 2 ці у 3. Вы не падумайце нічога дрэннага, але вот мы маглі бы, скажем, с Александром дуэтам і, можа быть, нават вот с Надзеяй вот такое вот трыо замуціць, як той казаў. Кніжкі яшчэ засталіся ці ўсе ў ЗША распрадаліся? Не, тое, што было з сабой у ЗША, засталося ў ЗША. Вось, назад нічога не вязлі. Ці засталіся кніжкі, трэба у выдаўца спытаць, таму што я не ведаю, як там у яго ідуць продажы, я яшчэ не цікавіўся. Вось бачыце, а і вам я раю ўсім пацікавіцца, таму што хутчэй за ўсё кніжак ужо засталося не так уже і шмат, таму што вот як правільна я тут пагаджуся з Надзеяй, калі яна апісвала свае ўражанні ад прачытанага і пачутага, гэта сапраўды варта таго, каб гэта пачытаць і паслухаць і уразіцца, таму што сапраўды вартая увагі кніга. Дзякуй вялікі. Ну што ж, трэба нам, на жаль, развітвацца. Я нагадаю, что з нами была экспертка по беларускай дыаспары, лідарка суполкі беларусаў Сан-Франциско і фактычна лепшая арганізатарка тураў па ЗША для беларускіх творцаў і музыкаў Надзея Нортан. Ну і таксама пісьменнік, аўтар, вядоўца культавага YouTube проекта Міністэрства сепультура Александр Чарнуха. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Дзякуй вялікі. Ну и на завершение я хотел бы пораить усім подписываться, почнем вось с Абы, на социальные сетки Ассоциации белорусов у Америцы, каб быть у курсе ўсіх тых мерапрыемстваў, якія яны ладзяць. Безумоўна, Министерство сепультуры, YouTube канал, подписывайтеся, сачыце, заўсёды вельмі цікава, таксама телеграм-канал «Беларуская музыка». Ну и ввогуле за Александром Чарнухам сачыце, дзе толькі можна нават жыўцом дзе-нибудь лавіць яго на вуліцах і патрабаваць аўтораў у толькі што у свежа набытую кнігу. Ну і не забывайце пра YouTube канал Еўрарады, ставце свае падабайкі, націскайце на званочак і подписывайтеся. До сустрэчы, жыве Беларусь. Жыве вечна. Жыве вечна.